Усё гэта дваровая актыўнасць яна дала магчымасць людзям просто пазнаёміцца са сваімі суседзямі, з кім яны жылі шмат гадоў побач, і дапамагаюць гэтаму такому знаёмству менавіта музыканты, пісьменнікі, філосафы, ды іншыя так бы лектары, якія прыходзяць на гэтыя дваровыя канцэрты. І чамусьці гэта вельмі не спадабалася уладам. Фактычна кожная такая дваровая імпрэза завяршаецца затрыманнямі. Чым жа ж так не дагадзілі музыканты уладам і чым не дагадзіла гэтая дваровая актыўнасць, мы сёння і абмяркуем гэта з Лявонам Вольскім. Прывітанне, Лявон Артурович. Прывітанне ўсім. І вам таксама, извините, прывітанне безмоўна. Дзякуй вялікі. Лявон, я, можа быць, пачну з таго, што ўсё ж такі выдатны, выбітны музыкант прывык сабіраць пляцоўкі на десяткі тысяч чалавек, стадыёны і дваровыя канцэрты. Ці цікава вам гэта было? Ведаеце, десяткі тысяч, это вы загнули крыху, потому что нам тут не давали магчымасці збіраць десяткі тысяч. У нас было ўсё ж таки абмежаванае кола пляцовак. Нават пасля апошняй размарозкі 2017 года ўсё роўна былі некаторыя абмежаванні. Вось. Там, калі адкрытая пляцоўка, дык не ў цэнтры гораду, калі... карацей, не 10, там 2-3 максимум. Але это не істотна, я так разумею, пытанне пра іншае, пытанне пра гэтыя двары. Безумоўна, класна было граць у дварах. Я заўсёды казаў у сваіх там шматлікіх папярэдніх інтэрв'ю, што граць у арэне это безумоўна класна, калі такая маса народу, калі тысячы людзей, ты нешта гаворыш, все там уздымаюць рукі, там, калі ты гаворыш «Жыве Беларусь», все адказваюць «Жыве». У Вільні, напрыклад, дзе не так страшна это рабіць. Там таксама сімволікі шмат, вельмі все это класна. Але калі ты граеш камерны канцэрт, які-небудзь просто з акустычнай гітарай у маленькай зале на 50-70 чалавек, 100, гэта таксама вельмі цікавая для мяне заўсёды была праца, і нават не праца, а просто какая-то творчасць. Таму што, ведаеце, цікава глядзець людзям у вочы. Таму што ў арэне ты не ўбачыш нікога так ужо дэталёва. А так ты бачыш адразу рэакцыю, ты бачыш, як людзі спрычыняюцца да гэтага, як яны рэагуюць на тую ці іншую песню. Тое самае ў дварах. У дварах зусім это было класна, таму што там людзі такія аб'яднаныя. Калі на канцэрце людзі не знаёмыя, то ў дварах людзі ўсё ж такі знаёмыя. Яны не так давно пазнаёмілись, дзякуй Богу, гэты працэс інтэграцыі ўнутраны не так давно пачаў адбывацца, але адбыўся ўрэшце рэшт. І это неацэнна просто играць у тых дварах, хаця было холодно ўжо, я пад'яднаўся досыць позна да гэтага працэсу, тому што спачатку мы з Пашам Аракеляном пайгралі па такіх месцах, дзе стаялі ланцугі салідарнасці, потым там на адным мітынгу лекараў, дзе разыгрывалі, як мы смяяліся, Караніка, тому што ён пасля нас, мы сыгралі 2 песні, потым ён выйшаў, пачаў размову з лекарамі, якая не атрымалася, его там тузалі за шпінжак, ён сеў у сваю машыну дарагастаючую і з'ехаў пасля гэтага. Вось, так што мы на разагрэве яго выступалі. Потым я адсутнічаў у Беларусі некаторы час, потым прыехаў, была ўжо восень, но я падлучыўся і досыць так... штотыдзень граў некалькі такіх акцый, і это неацэнны досвед, мне вельмі гэта запомніцца на ўсё жыццё, і пра гэта можна пісаць у ўспамінах, і песні можна пісаць. Не, это як дасягненні будуць. Вось пішаш спіс дасягненняў, там атрымаў прэмію такую-то, залаты дыск такі-то, і граў у дварах увосень 2020 года. Так, ну ёсць же рэкордсмены, напрыклад, Паша Аракелян ці Пет Павлова, якія згралі там па 70 такіх канцэртаў. Я далёкі да гэтых лічбаў, але тое, што я іграў, мне страшна. Дзе я толькі не... У розных абсалютна канцах гораду былі такія нават... Напрыклад, я граў у Сёмкаве, і там я папрасіў, каб была некаторая апаратура, таму што тое, што яны даслалі, зусім непрыдатнае было для канцэрту. Вось, і яны арендавалі добрую калёнку такую з актыўным узмацняльнікам, арендавалі мікрафон радыё, все было выдатна, не было стойкі мікрафоннай. Як на злосць, я гэтую стойку не взяў з сабой,
хотя у меня есть. Я с того часу вожу весь час на дворового концерта стойку, она ніводного разу не спотребовалась, потому что заўсёды ёсць стойка. Вось. А там нам давялося з маім прыяцелем, які мяне падвозіць на такія акцыі, давялося клепаць эту стойку. Я узгадаў просто конец 80-х з нейкіх падручных матэрыялаў, з нейкага штатыву для нейкай там асвятляльнае абсталяванне нейкага, на яго мы скотчам навязалі гэты мікрафон. Потым мой гэты прыяцель, які мне падвозіць, Ігор, ён знайшоў нейкую скрыню, мы туды нейкую ставілі, потому што так яна была нізкая. Ставілі гэтую скрыню, яшчэ нечым там замацавалі, і я спяваў такую нейкую канструкцыю, такую авангардную, што само па сабе было элементам мастацтва, напэўна. Вось. Альбо я іграў в адным такім вядомым месцы, не буду казаць якім, дзе адразу сказалі, што можа быць давядзецца неяк там выкарыстоўваць некаторыя шляхі адступлення. Вось. І напрыканцы ўсяго, уже калі была апошняя песня, это былі простыя словы, я звычайна апошні рэфрэн спяваю разам з публікай, мы спелі, і тут я пачаў ім там агітаваць, каб давайте, можа быць, грамчэй. Як толькі я сказаў, што можа быць, праўда, і не трэба грамчэй, каб не прыцягнуць увагу тых, каго не трэба прыцягнуць увагу. І тут мне адразу у спіну сказалі, так, там трэба зматвацца, таму што едуць госці. Ну і тут мяне павялі там нейкімі партызанскімі сцежкамі у дом насупраць. Там правялі нейкі, там ёсць такі прахадны нейкі ў іншы дом. З гэтага дому мы спусціліся ў падземны паркінг, і адтуль мяне вывезлі уже на заправку, а там мяне забраў мой прыяцель. Як усё, давайте вось гэтую тэму мы крыху яшчэ закранем, але троху пазней. Я зараз ось да іншай. Я прыгадываю гісторыю, якую расказала Ганна Севярынец. Яна вось выступала з лекцыяй на адным з такіх дваровых канцэрт, ну, імпрэзаў, скажем так. І гавора, там ўсё, яна ж как бы ўжо, кажа, прывыкла, што мяне ведаюць, пазнаюць. Вот. А потым яе спыняе адзін там слухач і кажа: «Женщина, представьтесь, очень интересно, но представьтесь, пожалуйста». У вас не было такого? Ўсё ж таки, я разумею, Лявон Вольскі гэта ўжо бренд, ну, але вот, на жаль, да апошняга часу шмат для каго гэта імя было, ну, невядомае, ці, можа, у твар не ведалі. Не было такой сітуацыі, калі там ідзеш выступаць, а там хто-нибудь кажа: «А хто это?» Ну, такога чамусьці не было, але было такое, што у двары я граў, і тут... А наперадзе дзеці, заўсёды так, наперадзе шмат дзяцей, недзе, можа быць, чалавек 10 гэтых дзяцей, яны там тузаюцца, бег малы зусім, там 2-3 гады, 4. Вось у іх там сваё жыццё, яны нешта падпяваюць, калі знаёмая песня, там простыя словы, там 30 чарапахі. А калі не ведаюць, яны там сабе нешта там, ці яны робяць выгляд, што яны гітарысты, там стаяць на сцэне, ну, такі у іх сваё жыццё гэтых дзяцей, як вы ведаеце. Вось. І тут да гэтых дзяцей далучыўся такі нецвярозы малады чалавек, які таксама пачаў там, чамусьці улучыўся ў іхнюю там гульню, і мне пачаў казаць: «А можна я тоже тут пастаю?» Но трэба сказаць, што там была ахова, і вельмі хутка его нейтралізавалі, кудысьці уцягнулі праз натоўп, туды не кудысьці ў канец. Я яго потым не бачыў, вельмі класна спрацавалі, секьюрити. Так, безумоўна, маглі быць нейкія эксцэсы. Вось гэта адзінае, што прыгадваецца. Што калі не пазналі, так. Ну, не, ясна, можа быць, што хтосьці з натоўпу, ну, па-рознаму, розныя двары бываюць. Бываюць, што там 200 чалавек, бывае, што 70 і 50. Я так разумею, я так мяркую, што ў натоўпе могуць быць людзі, якія абсалютна не абазнаны ў творчасці, пакуль не даходзяць да 3 чарапахаў, напрыклад. Ці да гасцей якіх-небудзь, ці да простых словаў. А так, ну, хто гэта? Цалкам можа быць, што хтосьці прыйшоў там і я не разумею, хто там спявае, грае. Дарэчы, пра 3 чарапахі. Ўсё ж такі песні ўжо, ну, я не цяжка сказаць колькі, гадоў 20 ужо, відаць, песні. Ну, як мінімум 20, так. Да, і от... З моманту выхаду альбома 20. Да, і гэтая песня раптам стала, ну да, яна ігралі яе і раней, яна была досыць вядомая, а тут яна стала гімнам усіх гэтых падзеяў, што ў нас адбываюцца, яе ведаюць усе. Ідзеш праз падземны пераход, стаяць вось гэтыя музыкі, якія іграюць у пераходзе, іграюць муры і іграюць 3 чарапахі, абавязкова. Вот якія адчуванні? Вот ёсць, ну, нешта такое, што
ну вот яно нарэшце, хоць цяпер, хоць праз 20 гадоў. Ці якія адчуванні? Ну, вы, відаць, крыху памыляетесь, потому что эти тры чарапахі, яны запатрабаваны былі ну, цалкам увесь час з моманту стварэння. Хаця на гэта, дарэчы, ніхто не ставіў. Я першы раз, калі пачуў пераходзе, я падумаў, што ну вось все, цяпер уже можна і сканчаць музычную дзейнасць. Гэта было недзе, ну, дай бог памяці, на пачатку 2000-х. Это быў пераход пад плошчай Перамогі. Нейкія музыкі гралі, пачалі граць тры чарапахі. Яны мяне не пазналі, просто пачалі граць тры чарапахі. Потым я неаднаразова ў падземных пераходах, я уже стаміў. Я заўсёды, дарэчы, музыкам кідаю нейкія там дробязь, нейкую манеткі нейкія. Вось. І я постоянно ну, яны не побачыўшы мяне, просто яны іграюць. Это ёсць у рэпертуары у кожнага кавер-бэнда, у кожнага гурта, які грае ў пераходзе, насамрэч. Так что вы не думайте, это уже давным-давно яна запатрабавана, і все ведаюць на любым карпаратыве, не на любым, безумоўна, но на шмат якіх карпаратывах гэта граюць гэтую песню, гэтую і госці яшчэ граюць абавязкова музыкі. Это у кожнага кавер-бэнда ёсць у рэпертуары. Это абавязкова для вывучэння, потому что гэта, ну, такі беларускі адзін з галоўных хітоў, чамусьці так атрымалася. Ну, чаму атрымалася? Потому что простыя мелодыі, простыя запамінальныя словы, песні так асабліва людзі не разумеюць пра што, ну, але запамінаецца. Ну, вот, прысаромілі мяне, што я вот так неуважліва адсочваў тренды цягам апошніх 20 гадоў, музычныя тренды. Ну, добра, пагаджуся з вами, тут пагаджуся. Але ўсё ж такі вот адчуванне таго, што, в прынцыпе, і гэтая песня, і ну і вы такім чынам, як аўтар песні, сталі сімвалем вот гэтых, ну я не ведаю, як пратэстаў, рэвалюцыі, кожны называе па-свойму. Ну, безумоўна, гэта рэвалюцыя. Такая нацыянальна-вызвольная сумесь, нацыянальна-вызвольная з буржуазна-дэмакратычна, як сказаў Андрэй Федарэнка, я з ім пагаджуся тут. І я вельмі ўсцешаны, вельмі рады, што гэтую песню ўзялі на шчыт таксама, як і «Войны свету», там як «Грай». У нас, насамрэч, не вельмі шмат такіх песень, якія можа... Хаця досыць... Не, я памыляюся. Ёсць песні, але людзі папросту, некаторыя з іх не ведаюць. Яны былі раней напісаныя, альбо пазней напісаныя, калі людзі ўжо гэта не слухалі. А вось акурат гэтыя тры чарапахі, там у свой час яна была напісана, і ўсе ведаюць, і можна зараз як... Все равно там ёсць пратэстны, безумоўна, падтэкст, таму і гэта адчуваецца, нават калі ты не зусім разумееш пра што. Адчуваецца, што ёсць гэты нерв, гэты пратэст. І вось яна так зараз па-новаму прагучала. Людзі, нават студэнты... Я ў 2006 годзе придумаў такое выйсце з сітуацыі, таму што там, в прынцыпе, было так песімістычна, ты не чакай, сюрпрызаў не будзе, вы ж разумееце, это пра тое, што ясна ўсё. Вось. В 2006 я памяняў, калі былі тагачасныя пратэсты, на «ты не чакай, чаканне дастала», каб быў такая стымуляцыя, каб быў матывацыйны нейкі месседж, пасыл. Але гэта, ну, у залежнасці ад моманту выкарыстоўвалася тая версія, ці тая. Цяпер я пастаянна спяваю пра «дастала», але студэнты, якія спявалі, там я бачыў на сваіх пратэсных акцыях, яны спявалі «ты не чакай, сюрпрызаў не будзе». Будзе. Ну, гэта як бы такая новая, ўжо народная творчасць. Уже тое, што мне не трэба нічого мяняць, яны самі все памянялі, і все класна, можа быць, нават больш арганічна прагучала. Дарэчы, Лявон, вось ёсць складанка, у якую ўваходзіць ужо, напэўна, больш за 200 песень, якія былі напісаныя пасля жнівеньскіх падзеяў і прысвечаныя усяму таму, што адбываецца ў Беларусі, пачынаючы ад падзеяў натхняльных, абуджэння нацыі, і завяршаючы падзеямі сумнымі, як смерць кагосьці з пратэстоўцаў. Тая ж самая вось песня, сёння яна прэзентавана была, відэо, кліп на гэтую песню Александра Памідорова «Я выходжу». Моцна, я уже паслухаю, моцная песня вельмі. Як вы лічыце, вот ваше, ну, как бы бачанне, што адбываецца з беларускай музыкай? Вот можна сказаць, што адбываецца нейкая вот рэвалюцыя у свядомасці увогуле ў краіне, але і ў музыцы? Безумоўна. Што адбываецца ў краіне, то і адбываецца ў музыцы.
Беларускай музыкі так была досыць багатая і разнастайная, як і жывёльны свет Беларусі, прабачце. Вось. І адно, што яна была вельмі шырока і так багата прадстаўлена ў інтэрнэце. Таму што для беларускай музыкі было створана такое гета, далей якога і не выпускалі. Маленькія клубы, маленькія пляцоўкі і інтэрнэт. Усё это адбывалася ў інтэрнэце. І маленькае кола слухачоў, адносна некалькі тысячаў, может быть, десятка, но все равно в поравнании с насельніцтвом краіны і нават насельніцтвом Менска гэта такая досыць невялікая аўдыторыя. І вось гэтая аўдыторыя гэтыя песні слухала, музыкі зараблялі грошы, выдаткоўвалі на запіс альбома, на запіс сінглаў, нейкіх песень, яно пастаянна ўсё ішло. Гэта все можна адсачыць на тузіне гітоў, напрыклад, ці то на экспертах бескравайнага з метра. Там все это ёсць, гэта сотні песень, якія былі за гэтыя доўгія гады напісаны, і пратэсныя, і не вельмі пратэсныя, розныя. Вось. А цяпер запатрабаванасць гэтай музыкі, яна папросту ў некалькі разоў зрасла. Людзі пачалі слухаць, гэтае звужанае кола пашырылася неверагодна ў дзесяткі разоў, і таму ёсць такая запатрабаванасць, пакуль таксама ў інтэрнэце ў дварах. Вось. Але, безумоўна, калі становішча зменіцца, а яно безумоўна зменіцца і досыць хутка, тады будзе зусім іншае жыццё беларускай музыкі сучаснай, яна зажыве паўнавартасным нарэшце жыццём, пачне дыхаць нармальна, а не будзе ляжаць у коме, як дагэтуль, вот толькі інтэрнэт і маленькія гэтыя пляцоўкі. Я ўпэўнены ў гэтым, у нас вельмі таленавітыя музыкі. І нават раней здавалася, што ось музыку добра ўсе пішуць, а тэксты, можа быць, там не вельмі, а цяпер просто ёсць розныя абсалютна, ёсць розныя ўзоры, абсалютна розныя лірыкі, рознага падыходу да гэтага. Я вельмі рады, што так здарылася, і што это не знаходзіцца зноў на тым узроўні замарожаным такім крыху. Я, правда, чуў такое вось меркаванне, што сярод гэтых шматлікіх соцень песень, якія зараз напісаны на падзею, так бы мовіць, вельмі шмат сярод іх такіх песень аднадзёнак. Я асабіста лічу, што яны таксама патрэбны быць, як іх не назаві, аднадзёнкі, не аднадзёнкі, ці там на патрэбу павінны быць. А вот ваше бачанне? Творчасць, яна усеабдымная. Мусіць быць і такое, мусіць быць і песні пра, як это сказаць, пра вечнае. Мусіць быць песні пра траўку, кветачкі і светлыя пачуцці да дзяўчыны. Мусіць быць песні пра змаганне, мусіць быць песні аднадзёнкі, там днём газеце, вечарам в куплеце. Гэта все... Нічога нельга з гэтага забараняць. Гэта ўсё як бы складае тое, што называецца сучасная беларуская музыка. Кабарэ, напрыклад, любыя песні, якія там спяваюцца проста пра падзею сённяшняга дня, там як бы які-небудзь Цаўка ды Грышка, альбо тое, што напісалі нейкі там палітычны рэп, тое, што зрабіў зараз так званы румын, там таксама проста чорным па беламу напісана. Вельмі шмат зараз, розных абсалютна зараз шмат падыходаў. Тое, што робіць Наві Бэнд, яны не адкрытым тэкстам, гэта таксама. Наогул, можа быць, вы самі разумееце. Гэта тое, што складае, это вялікая палітра, якая складае сучасную беларускую музыку. Нічого, песні аднадзёнкі, чаго ад іх абстрагавацца, я не магу зразумець. Мала таго, вот тое, што калісьці мы рабілі ў Мроі, нам казалі такія сур'ёзныя музычныя крытыкі на той момант, што ведаеце што, трэба спяваць пра вечнае, а гэта песні аднадзёнкі у вас. І гэтыя песні аднадзёнкі сёння гучаць вельмі сучасна і, на жаль, вельмі актуальна па лірыцы. Вельмі шкада, што так ёсць, але так ёсць. Ведаеце, што такія аднадзёнкі атрымаліся. Напісаныя ў 89-м годзе. Так, тут з вами пагаджуся, асабліва я колькі гадоў вам даказваў, што трэба абавязкова вярнуць песню, якая пастаянна гучала ў мяне. Это «Я рок-музыкант». Вы упіраліся, а нарэшце вярнулі. Дзякуй вам за гэта. Вы крыху фактычна адказалі на гэтае пытанне маё незададзенае. Яшчэ я ўсё ж такі хачу удакладніцца. Вы
кажаце про тое, што дзякуючы вот зараз абуджэнню нацыі, абуджэнню грамадства, таму што музыкі пайшлі вось так вось у народ на дваровыя гэтыя канцэрты, павялічылася аўдыторыя. Я таксама шмат чуў про тое, што зараз з бел-чырвона-белым сцягам людзі выходзяць на вуліцы не таму, што гэта для іх каштоўнасць, а таму, што гэта пратэстны сцяг. Так і зараз вот яны слухаюць, запрашаюць на дваровыя канцэрты беларускіх музыкаў, таму што гэта такі пратэст, паслухаць беларускіх музыкаў, паслухаць выступ беларускіх пісьменнікаў, філосафаў, ці яшчэ што. І гэта выдатна, што ўсё ж такі людзі слухаюць. Але як вы лічыце, ці застанецца потым, калі вот все скончыцца, спадзяюся, зменамі да лепшага, але ці застанецца гэтая цікавасць? Калі ўсё скончыцца зменамі да лепшага, то беларуская музыка будзе займаць сваю патрэбную нішу ў грамадстве. У тым, што называецца грувастка Рэспубліка Беларусь, калі яна будзе існаваць паводле цывілізаваных нармальных законах шоу-бізнесу, то ўсё будзе выдатна, паверце мне. А апошнія там з 2004 года і перад гэтым яшчэ некалькі гадоў, перад гэтым просто былі нейкія абмежаванні, пасля 2004 года пачаліся чорныя спісы, калі просто не давалі наогул іграць. І 10 гадоў мы знаходзіліся просто ў такім гета, з якого нельга выйсці. І пачынаючы з 10-го года і до 17-го нельга было іграць нават, як вы ведаеце, нават у барах і нават у кавярнях. Все это адсочвалася, людзі званілі і пагражалі дырэкцыі і ўладальнікам. І папросту немагчыма было нідзе. Я не кажу пра радыё і тэлевізію, пра гэта няма ніякай размовы, там і пра дзяржаўную прэсу, дзе толькі брудам палівалі. Вось. Таму казаць пра заніжаны інтарэс да беларускай музыкі просто смешна ў такой сітуацыі. Калі ўсё будзе нармальна, калі ўсё скончыцца нашай перамогай, то, безумоўна, гэтая музыка актуальная, она зойме сваё месца патрэбнае, і все будуць запатрабаваныя, паверце мне. Ну, брудам і зараз працягваюць паліваць. Вось не так даўно толькі бачыў чарговы там на вас наезд, так бы мовіць, з міліцэйскай гэтай журналісткі Гладкай, якая там... О, раскажыце, мне цікава, я не чытаў. Я лепей вам скіну, пачытаеце, не трэба гэта слухаць нашим слухачам. Потым з вами... Ведаеце, сапраўды не трэба, таму што, што я хацеў бы сказаць, гэта вельмі ўзрушальны, такі вельмі цікавы час, кажучы словамі класіка, векапомныя дні. І вось адзін з вялікіх мінусаў для мяне в этой векапомныя дні, то, што давялося пазнаёміцца, безумоўна, толькі там па вершалінах, павярхнёва вельмі пазнаёміцца, але пазнаёміцца з творчасцю гэтых прапагандыстаў і агітатараў, пра якіх я нічого не ведаў раней, насамрэч. І вось я, пазнаёміўшыся, я магу сказаць, што гэта лепей чалавеку такога не чытаць і не глядзець, бо гэта за межамі добра і зла знаходзіцца, і за межамі прафесійнай любой этыкі, і за межамі прафесіі таксама, бо там нічога няма ані ад журналістыкі, ані ад той самай агітацыі, прапаганды, якой яны быццам бы служаць. Там просто ёсць бруд і пастаянныя абразы. Вось гэта ўсё, што там ёсць. Гэта лепей чалавеку, гэта не... Нават калі ёсць нейкія спасылкі, лепей не адчыняць, бо это, як ведаеце, як дзіцячае порно. Вот недзе у гэтым недзе рэгіёне знаходзіцца. Ну да, я хацеў сказаць, што вот вірус абавязкова падцэпіш з этой спасылкі, вы пашлі далей і больш правільна нават ахарактарызавалі. Дарэчы, як вы лічыце, вот вы ўзгадалі чорныя спісы. Зараз вот мы глядзім, як рэагуюць улады на гэтыя дваровыя канцэрты. Той же самы Аракелян за кратамі пабываў, Памідораў, Леслі Найс, шмат яшчэ музыкаў, напэўна, больш... з гуртом. Да, і мы тут лічылі, здаецца, там пад 3 дзесяткі ўжо музыкаў, альбо яшчэ там знаходзяцца, альбо прайшлі ўжо праз усю гэтую сістэму. Я да чаго? Калі вось так незадаволеныя улады дзейнасцю музыкаў, ці не чакаць нам, ну, калі бліжэйшым часам зменаў да лепшага ў краіне не будзе, чарговых чорных спісаў. Это ўжо так, чорныя спісы 3.0 ўжо так, відаць, атрымаецца. Калі бліжэйшым часам не будзе змену да лепшага, я маю на ўвазе пару месяцаў, чорныя спісы не будуць ніякія патрэбныя. Всім і так все зразумела, ніхто нас нідзе запрашаць не будзе. Чорныя спісы, яны ўсё роўна засталіся ў галовах людзей. І нас запрашалі, дазвалялі нам граць у
нейкіх залях там 2000-х, там 2500, таму што людзі просто запрашалі, таму што людзі атрымлівалі з гэтага грошы вялікія. І так яны там пастаянна дазволіць, не дазволіць, ну добра, хай там кудысьці тэлефанавалі нейкія органы, ім там казалі, не, ну ладно, зараз уже можна іграць. Яны просто, дзеля грошай гэта рабілі, а цяпер зноў выплываюць гэтыя страшныя чорныя спісы, у іх выплывуць, яны нават не будуць нікому тэлефанаваць і не будуць самі нічого дазваляць, яны будуць баяцца ўсё, потому што зараз гэта ёсць такі накал, калі людзі баязлівыя, яны баяцца яшчэ болей. І ніхто зараз ніякай такой дзейнасці канцэртовай, хутчэй за ўсё, я не бачу, калі бліжэйшы час усё не зменіцца. Мне здаецца, гэта немагчыма. Мне вот цікава, шмат размоваў было раней некалі вот у 14-м годзе, калі вот людзі там, скажем, казалі, што ну вот пасля падзеяў в Украіне я зразумеў там вот хто мой вот сябра, вот там, скажем, што ён там ватнік, так это называлася. Зараз таксама шмат хто піша, што вот стала зразумела пра чалавека, што ён сябе уяўляе на фоне вось усіх гэтых падзей. У вас такога не было? Вот з'явіліся тыя, скажем, людзі, з якімі вот, ну, раней вы падтрымлівалі стасункі, знаёмы, а зараз вот не падаў бы рукі. Не. Гэтым разам абышло ўжо, не ведаю, можа, не такое шырокае кола такіх прыяцеляў, знаёмых, але, в прынцыпе, все яны з аднаго чоўну, так бы мовіць, і подводнага, і бел-чырвона-белага. Вось, і я так, не в Фейсбуку, нідзе мне такіх не выплыла нейкіх такіх нечаканых ватнікаў, які усе былі выдалены яшчэ пасля падзею, пра які вы гаворыце, украінскіх, пасля этой пачатку вайны, пасля Майдану. Бо я на пачатку, калі завёў свой Фейсбук, это быў 2009 год, я там фрэндзіў без разбору, мне шмат дасылалі вельмі запытаў. Я просто фрэндзіў, думаю, ну вот будзе канцэрт, я ўсіх запрашу, все прыйдуць, і будзе класна. І тут я зразумеў потым, калі пачалася вайна в Украіне, калі пачалася расійская агрэсія, наколькі это была памылковая палітыка, бо давялося просто сотні людзей выдаляць потым адтуль. Ось, але я правёў чысткі радоў, і пасля гэтага ўжо, я думаю, нічога мне не пагражае з гэтага боку. Лявон, у нас засталося не так шмат часу да заканчэння эфіру. Мы з вами не дамаўляліся, але раптам у вас ёсць там гітара ў кустах, і вы вот, можа быць, нам што-нибудь такое раз. Ну, мы не дамаўляліся, мне трэба гітару ісці даставаць з загашніка, это будзе доўга, у нас уже скончыцца эфір. Ну да, зразумела. Атрымалася такая спантанная размова, таму мы не дамаўляліся, і я выдатна ўсё разумею. Лявон, не было ні разу такой думкі, асабліва пасля таго, як, скажем, затрымалі Паўла Аракеляна, з якім вы не раз... Я, дарэчы, быў на працэсе на гэтым ганебным. Коротко кажучи, это был цирк просто. Ну так. А у думкі ні разу не ўзнікала, вось ёсць запрашэнне на канцэрт, а тут вот ты уже ведаеш, чым гэта можа скончыцца. І так, можа быць, я лепей адмоўлюся, таму што вот 15 сутак дзе-нибудь у Жодзіна, ну вот на што яно мне? Ну, цяпер вы просто ведаеце, не вельмі надвор'е ўжо прыдатнае для такіх дваровых акцый. Хіба што можна цяпер рабіць, напэўна, онлайн праз просто трансляцыю на экран, ці што. Такім чынам. Тым болей, што цяпер двары пад просто пільным, як вы бачыце, ўжо спісы это выйшлі, ўжо патруляванне там наладжанае, супольна з міліцыяй, там нейкіх там выканкамаўскіх супрацоўнікаў. Таму пакуль што, напэўна, давядзецца. Ну, паглядзім па абставінах. Это ж як... Все ж так... Гэта ж такая партызанка. Паглядзім, як будзе складацца. Будзе магчымасць граць, мы будзем граць. Вот вас не напалохаеш тым, што гэта магчыма закончыцца аўтазакам? Я да таго это казаў. Ведаеце, да гэтага усе, хто ішлі на гэта, былі часткова гатовыя, хто пачаў гэтым займацца. Ну, до конца не будешь так готов уже, хіба что, коли берсерк, уже там на амбразуру. Ну, сярод нас, я думаю, не было таких. Ну, я ведаю, что, прынамсі, Паша, ось, перед гэтым апошнім вечарам, калі яго забралі з Малінаўкі, так, з Есеніна, у яго былі нейкія прадчуванні. Ну, казаў, хутчэй за ўсё, мне хутка загрыбуць. Ось. Можа быць, праз колькасць, можа быць, таму што ён шмат дзе фігураваў уже там в нейкіх хроніках.
Вось і самае смешнае, што я ў той же вечар таксама іграў, вот тады і былі гэты уцёкі там дварамі там і перабегі па розных там паверхах гэтых дамоў, бо тады ўжо была аблава, я так разумею, той вечар. Ну да, вот людзі, якія даўно ў гэтым, яны ў прынцыпе ну, нікому не хочацца, але ўсе маральна гатовыя, бо ведаюць, чым гэта можа ўсё скончыцца. На заканчэнне, Лявон, калі вот вы выступаеце ў двары, бачыце гэтых людзей, якія стаяць насупраць, бачыце іх вочы, вы бачыце, вот потым асэнсоўваеце, вот можете сказаць, як змяніліся беларусы, як змянілася беларускае грамадства, а можа нават і беларуская нацыя? Ну, грамадства вельмі моцна змянілася, бо людзі сядзелі кожны сам сабе, на гэта вельмі працавала дзяржава, каб не было інтэграцыі, каб не было ніякай кансалідацыі людзей. Адмыслова так рабілася, кожны сам па сабе ў сваёй ячэйцы сядзіць у сваёй нары, толькі выходзіць у пятніцу там бухнуць кудысьці на Зыбецкую і ўсё на гэтым, потым вярнуцца назад, адляжацца, раніцы на працу. Вось гэтым займалася грамадства актыўна, дэзарыентоўваючы людзей. Але неяк так здарылася пасля этого пачатку каранавіруса і рэакцыі людзей на каранавірус і кансалідацыі людзей у барацьбе з гэтым каранавірусам, калі дзяржава проста абстрагавалася, адышла ў бок, і пачынаючы з гэтага і далей, што ўсё кардынальна змянілася. Карацей, назад народ уже не загоніш, это нереальна. Я бачу вочы гэтых людзей, шмат вельмі незнаёмых людзей, тому што я прызвычаюся, што на канцэртах першыя шэрагі збольшага знаёмыя, а тут і потым як это арганізоўваецца, просто ну просто у некаторых дварах просто жалезная арганізацыя, просто ёсць нават security, ёсць план надыходу, калі што. Это просто такая самаарганізацыя выдатная. І калі я граю ў дварах, я бачу, што перамога не так і замаруюць сябе чакаць. Ну вот, дарэчы, я разумею, што вы, канешне, не Ванга, але вы ўсё ж такі, як і ўсе музыкі, добры псіхолог і ўвогуле как бы аналітык, бачыце, што адбываецца ў краіне. Вы можете вот так вот, вы сказалі, перамога сябе не вельмі замарудзіць, але колькі чакаць? І што рабіць, каб хутчэй? Ведаеце, што рабіць, каб хутчэй, кожны са свайго боку мусіць рабіць тое, што ён можа рабіць. То бок не трэба кідацца пад танкі, безумоўна, але трэба рабіць усё, што залежыць ад кожнага чалавека. Это яму вырашаць, дарэчы, што рабіць для набліжэння гэтай перамогі. Самае маленькае напісаць ліст палітвязню, напрыклад, падтрымаць там фінансава нейкую ініцыятыву, все, што хочаш. Я не буду казаць больш нейкія іншыя рэчы, якія можна рабіць. Колькі ж нам чакаць? У кожным, дарэчы, інтэрв'ю пра гэта пытаюцца, і я ўжо стаміўся. Розныя варыянты могуць развіцця падзеяў, на жаль, але пры самым паганым не больш за год я ўпэўнены. Таму што мы бачым, наколькі там усё прагніла, наколькі это ўсё нерэальна. Ну, то бок, мы бачым наяўна ўсе прыкметы той самай рэвалюцыйнай сітуацыі, пра якую калісьці пісаў Маркс і Энгельс і Владзімір Іліч Ленін. Вот крый вас Божа, яшчэ на такой ноце і закончылі размову, не на вечар будзе сказана. На заканчэнне я хачу, ну так бы мовіць, пахваліцца. У нас нарэшце выйшла гэтая кніга, вынік нашай двухгадовай працы праграмы «Ідэя X». Вось кніга «Беларуская нацыянальная ідэя». Тут ёсць і інтэрв'ю з Лявонам Артуровичам Вольскім. Гэтую кнігу я вам вельмі раю здабыць, набыць і пачытаць. Яна пісалася, зразумела, 2 гады, вот цягам 2 гадоў да рэвалюцыі, пра якую вот нам зараз сказаў прарок ад беларускага рок-н-рола Лявон Вольскі. Але тым не менш тут асэнсоўваецца той шлях,
прапісаныя тыя мары, якія мы жылі да ўсіх гэтых падзей. І, можа быць, штосьці з іх здзяйсняецца. Сёння, вось, пятніца 20 о 18 гадзіне у прасторы месца будзе праходзіць прэзентацыя гэтай кнігі, дзе можна будзе яе набыць, пачытаць, атрымаць аўтограф, як і аўтараў кнігі, так і, што больш галоўна і важна, герояў гэтай кнігі. Так што далучайцеся, Лявон Артурович, гэта кніга для вас. Дзякую. Дзякуй вялікі. Лявон Вольскі, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас.